Калі я быў маленькім, я хацеў быць ваенным, абараняць людзей, змагацца з няпраўдай, але тады не ведаў, што канец бойкі — гэта яе пачатак. Вам прыйдзецца паверыць у прывідаў Бога сярод іх. Калі я быў маленькім, я не разумеў, хто ёсць я. Зараз вырас, а можа, проста вымахаў, але также не разумею, хто я. Ёсць толькі боль, які хоча, каб яго адчувалі, і адзінота, якая з'ядае знутры. А людзі дабіваюць надворку. Скончылася вайна, што можна выйсці з пакою, не баючыся, што зробіш памылку, бо ў адваротным выпадку яна зробіць цябе. Уяві, што твая скованасць і слабасць зніклі, ты можаш скінуць аковы, не баючыся упасці без іх падтрымкі. Уяві, што больш няма холаду, і ты не можаш змерзнуць, бо ў сэрцы гарыць тысячы сонц. Шкада, што толькі уяві.